Мінскі сталічны саюз прадпрымальнікаў і працадаўцаў звярнуўся ў Міністэрства эканомікі з просьбай арганізаваць тэрміновую нараду і выпрацаваць механізм абароны беларускіх кампаніяў. Паводле ацэнак бізнес-саюзу сваю прадукцыю на складах Wildberries у Расіі захоўваюць больш як 22 тысячы беларускіх прадпрыемстваў ды індывідуальных прадпрымальнікаў. Пасля пажараў многія з іх ужо пачалі падлічваць страты. Прадпрымальнікі сцвярджаюць, спасылкі маркетплейсу на форс-мажор не могуць стаць падставаю для адмовы ў выплатах. Яны нагадваюць, што беларускія працадаўцы падпісвалі дамовы з мясцовай юрыдычнай асобай Wildberries, а за захаванасць тавараў на складах адказвалі ўжо сам маркетплейс і ўладальнікі лагістычных цэнтраў. У бізнес-саюзе ўжо распрацавалі рэкамендацыі, як фіксаваць шкоду, і рыхтуюцца да калектыўнай судовай абароны, калі атрымаць кампенсацыі мірным шляхам не ўдасца. Кіеў тлумачыць атаку складоў Wildberries тым, што маркетплейс сярод іншага рэалізуе тавары для вайны. Сёння украінскія дроны пацэлілі і ў складскія памяшканні Wildberries у Ленінградскай вобласці, а таксама ўпершыню іншай буйной расійскай сеткі «Лента». І ўжо цяпер у нашай студыі Александр Кныровіч, бізнесовец, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсайце. Вітаем вас. Добрый вечер. Беларускія прадпрымальнікі пераймаюцца ці атрымаюць кампенсацыю за тавары, якія на расійскіх складах Wildberries знаходзяцца ў выпадку іх страты. Але справа ў тым, што інтарэсы маркетплейсу ў Беларусі прадстаўляе мясцовая фірма, менавіта з ёй падпісваюцца дамовы. Ці гэты факт можа стварыць нейкую перашкоду для выплаты кампенсацыяў? Ну, я ўпэўнены, што гэты факт не будзе мець нікага ўплыву. Чаму? Таму што сапраўды ёсць беларуская юрасоба Wildberries, яна зроблена для чаго? Для таго, каб яна плаціла тут падаткі, гэта ў першую чаргу. І, канешне, я не бачу умову паміж ёю і нашымі беларускімі прадпрымальнікамі, але я ўпэўнены, што там таксама ёсць паняцце форс-мажора. І розніца сёння паміж беларускай умовай і расійскай умовай толькі ў тым, што сёння ў расійскай умове наўпрост прапісана, калі трапляе дрон і згарае тавар, то нічога кампанія не павінна аддаваць. У беларускай гэта будзе прапісана як форс-мажор, але гэта той самы форс-мажор. І таму я ўпэўнены, што тое, што паміж беларускімі прадпрымальнікамі, беларускім юрліцом, юрасобай кампаніі Wildberries заключана гэтая дамова, не паўплывае на парадак выплаты, а дакладней не выплаты стратаў нашым прадпрымальнікам. Вядома, што 22 тысячы гаспадарчых суб'ектаў трымаюць сваю прадукцыю ўласна на складах расійскага маркетплейсу Wildberries. На вашу думку, якія тут могуць быць страты? Мы ведаем, што яны яшчэ падлічваюцца, але наколькі гэта ўвогуле маштабная з'ява, калі казаць пра Беларусь? Це адчувальна для эканомікі беларускай таксама? У мінулым годзе мы ведаем тыя лічбы, якія давала сама кампанія Wildberries, гэта тыя самыя 22 тысячы асобаў і 3 мільярда 800 мільёнаў продажу ў беларускіх рублях праз пляцоўкі Wildberries, і большасць з іх, 80% якіх, будзе ў Расіі. То бок гэты продажу ў мінулым годзе было трохі меней за 1 мільярд долараў продажу беларускіх тавараў праз Wildberries на агульным таком аб'ёме каля 71, напэўна, мільярда долараў агульнай продажы праз Расію. Колькі будзе страчана, можна умоўна палічыць праз хуткасць абарота гэтых тавараў, і я думаю, што агульная максімальныя страты будуць меней за 100 мільёнаў долараў, але гэта калі згарыць весь тавар, які сёння ляжыць у беларускіх прадпрымальнікаў на складах. Зразумела, што лічба іншая, што пакуль трапілі толькі ў частку складоў, але максімальная страта можа быць такая. Ці паўплывае гэта на беларускую эканоміку? Не паўплывае. Гэта ўсё ж такі памер эканомікі невялікая лічба, але дакладна гэта паўплывае на сем'і тых людзей, для якіх гэта невялікі ці сярэдні бізнес, і страты кожнага з іх будуць вымярацца ў дзесятках і сотнях тысяч даляраў. Таму ў першую чаргу это удар па самых прадпрымальніках. Наколькі сур'ёзнымі могуць быць наступства для беларускіх кампаніяў, паслухаем каментар аўтара і вядоўца праграмы «Оптымум» на YouTube-канале «Беларусы і рынак» Андрэя Махоўскага, і вернемся да нашай размовы. Пытанне не ў тым, наколькі юрыдычная пазіцыя бездакорная. Пытанне ў тым, ці ёсць у Wildberries грошы на тое, каб плаціць гэтую кампенсацыю. Вось я ўжо назваў. 3,5 мільярды страцілі прадаўцы на гэтых складах. Агульны чысты прыбытак Wildberries за мінулы год быў
ну, крыху больш за 2 мільярды долараў, так? Даўгі Wildberries перед расійскімі банкамі яны складаюць больш за 16 мільярдаў долараў. Ну, то бок пытанне, а як бы, ну, бездакорная у вас пазіцыя, дакорная у вас пазіцыя, якая розніца? Калі грошай няма, да, то, ну, вы іх нідзе не возьмеце, вось. Ужо цяпер Wildberries у Расіі робіць выплаты ў памеры 50% ад стратаў. І вось на вашу думку, ці падзяляеце вы гэтае меркаванне Александра Махоўскага наконт таго, што Wildberries можа проста абанкроціцца і не выплаціць грошай усім? Ну, я упэўнены, наш эксперт Андрэй вельмі дакладна указаў тыя лічбы, якія сёння ёсць і пад якой пагрозай знаходзіцца цалкам кампанія Wildberries. Яна вельмі недалёка ад банкрутства, таму што ёй вялікія даўгі, у ёй невялікі прыбытак, і калі дроны будуць далей так вельмі так добра трапляць у склады кампаніі Wildberries, а мы бачым, што няма ніякай паветранай абароны, што, ну, мы ж разумеем, што все знаюць, дзе знаходзяцца гэтыя склады, і все знаюць, куды будзе наступны стрэл, і няма ніякай абароны. І калі далей падоўжацца гэтыя ўдары, будзе выведзена з працы больш за чвэрць лагістычных. Толькі чвэрць трэба вывесці з дзейнасці, каб кампанія спыніла працу. Не трэба выводзіць палову ці ўсе. І калі гэта чвэрці будзе парушана, лагістычныя будуць ланцужкі парушаны, то мы можам пабачыць банкрутства кампаніі Wildberries, і тады зразумела, што ніхто нікому нічога не аддаст, але справа будзе не ў беларускіх прадаўцах і не ў расійскіх прадаўцах. Справа будзе у тых 16 мільярдах долараў, якія кампанія Wildberries вінна сёння і банкам, і іншым інвестарам, і гэта будзе найбуйнейшае банкрутства кампаніі за всю гісторыю суверэннай Расіі. То есть мы побачым шторм у расійскай эканомікі, які будзе непараўнальны з стратамі беларускіх прадпрымальнікаў. Як я ўжо казаў, гэта можа быць страты ў дзесятках мільёнаў долараў, ну, да 100 мільёнаў па максімуму, але гэта будзе зусім іншае. Вось Менскі сталічны саюз прадпрымальнікаў піша да міністэрства эканомікі у прыватнасці, што яны просяць выпрацаваць механізм уздзеяння на маркетплейс на ўзроўні вышэйшага кіраўніцтва Беларусі, у тым ліку дыпламатычным шляхам. Па сутнасці просяць кіраўніцтва дзяржавы, каб яны паўплывалі, каб Wildberries выплацілі кампенсацыю беларускім суб'ектам. На вашу думку, адважыцца ўрад лукашэнкаўскі на такія дзеянні? Ну, па-першае, я павінен сказаць, што саюз прадпрымальнікаў робіць сваю працу. Гэта іх праца абараняць правы сваіх удзельнікаў і пісаць такія пісьма. Але я бачу, што гэта бессэнсоўнае заняцце. Мы памятаем, як у часы ковіда ў Беларусі не было ніводнай выплаты прыватнаму прадпрымальніку некай дапамогі. Як яны былі ў Польшы, Літве ці ў іншых краінах. І для беларускага ўрада, для беларускага, ну, прабачце, Лукашэнкі, прадпрымальнік гэта вораг. І нечымсьці ему дапамагаць, спагнаць нейкія грошы. Ён будаваў адносіны з Тацьянай Раней-Бакальчук, зараз кім, як, ну, как бы, алігарх з кіраўніком краіны. Таму, конечно, ніякі беларускі ўрад не будзе ніяк уплываць на канфлікт не пойдуць. Ні в коем разе не пойдуць, но болей за тое, калі б мы себе такое уявілі, то ў Беларусі ёсць уласнасць кампаніі Wildberries, гэта вялікі склад, там на 100 тысяч з чымсьці квадратаў, але я ўпэўнены, што ён таксама абкладзены крэдытамі, і таму немагчыма спагнаць з кампаніі Wildberries у Беларусі тыя сумы, якія страцяць беларускія прадпрымальнікі. Таму зварот, канешне, цікавы, праца зроблена, нічога з гэтага не будзе. Беларусы сталі ўжо адзначаць, што кошты тавараў на Wildberries пайшлі ўгару ў сувязі з гэтымі пажарамі і трапляннямі беспілотнікаў. Што б вы параілі прадаўцам? Сыходзіць з расійскага рынку, абіраць іншыя пляцоўкі, прадавацца на беларускіх маркетах? У мяне вялікае пытанне для прадаўцоў. Ведаеце, калі мы кажам нават не пра кампанію Wildberries, а, напрыклад, на сёння я бачу, калі я захожу ў інтэрнэт, як сёння нейкія турыстычныя кампаніі прадаюць туры для беларусаў у Крым, дзе адбываюцца жудасныя падзеі. І у меня вялікае пытанне да гэтых прадпрымальнікаў, ці разумеюць яны, што Расія зараз ваюючая краіна, што тыя рызыкі, якія ёсць у гандлі з ваюючай краінай, ім ніхто ніколі не пакрые. І таму, ну, не ведаю, калі б я быў беларускім сёння прадпрымальнікам, я бы узважваў, колькі я ўкладаю гэты рынок, колькі я магу себе дазволіць страціць, і, магчыма, працаваў бы з Расіяй, ці намагаўся працаваць бы з Літвой і Польшай, хаця гэта значна цяжэй сёння, але тут няма такіх рызыкаў, якія ёсць сёння ў ваюючай краіне, у краіне-акупанце.
Памятаю, нейкі час таму, некалькі месяцаў, а можа ўжо і год прайшоў, як мы абмяркоўвалі такую сітуацыю, што ў Беларусі ствараюцца умовы для Wildberries, каб яны, так бы мовіць, як гэты слон, кажучы, у гэтай, ведаеце, з посудам краму зайшоў, выламіў усіх там канкурэнтаў і стаў манапалістам. І вось такая сітуацыя ў Беларусі здарылася, што сапраўды гэтая кампанія заняла такое моцнае месца. Што будзе цяпер, на вашу думку? Яны страцяць рынок у нашай краіне? Ну, по-перше, вы, конечно, маете рацию. Наше антимонопольное ведомство повинно было змагаться с Wildberries, а не допомагать ему. Допомагать оно повинно было белорусским предпринимальникам и белорусским працовникам. Яны робяць наадварот. І сёння у якасці нашага антимонопольного ведомства вельмі добра працуюць узброеныя сілы Украіны і прыводзяць да нормальных суадносін. Выроўніваюць рынок. Выроўніваюць беларускі рынок, но я могу толькі спадзявацца, што гэтае становішча будзе некой магчымасцю для беларускіх прадпрымальнікаў ўсё ж таки вярнуць себе такую значную долю, якую зараз захапіла кампанія Wildberries. Таксама менскія прадпрымальнікі рыхтуюць калектыўны пазоў у суд у выпадку, калі не атрымаюць кампенсацыю. Як вы ацэньваеце такую захаду менавіта калектыўных зваротаў у расійскія судовыя інстанцыі? Ну і, можа быць, што рабіць тым, хто адважыцца самастойна звяртацца ў суды, асабліва іпэшнікам, малым прадпрымальнікам, у якіх не на такую вялікую суму, магчыма, было тавару? Ці не апынуцца яны ў такой пастцы, што выдаткі будуць большыя, чым кампенсацыя, якую змогуць атрымаць? Ну, як я уже казаў, я ацэньваю перспектывы спагнання цалкам вельмі малыя, але ў такіх выпадках, канешне, значна лепей працуюць калектыўныя позовы, так было для іх больш увагі, з імі лепей працуюць адвакаты і юрысты, і, канешне, выдаткі на такія справы значна меншыя з боку кожнага ўдзельніка, таму, канешне, на месцы прадпрымальнікаў я бы удзельнічал у гэтым, я бы рабіў усё тое, што сёння напісалі ў рэкамендацыях і юрысты, і сам саюз прадпрымальнікаў, але не спадзяваўся бы вярнуць гэтыя грошы, хутка, ці ўвогуле вярнуць гэтыя грошы. І пакуль у Беларусі не страхуюць на выпадак вайны ці пажараў бізнесы або склады, ці зменіцца сітуацыя пасля гэтага? Ну, уявіце себе гэту страхавую кампанію, якая будзе рабіць вось такую страховку. Мы разумеем, што, напрыклад, там страхаванне агульнае на машыну можа складаць там 3-5% на год. І мы разумеем, якая верагоднасць некай страты гэтага аўтамабіля на дарозе. І калі мы маем справу з ваюючай страной, то цана страхоўкі будзе 30%, 40%, то яна будзе бессэнсоўная. Я могу себе уявіць вось такой памер страхоўкі, але не могу себе уявіць кампанію, якая будзе браць на себя рызыкі за 3-5%. Так не будзе, бо гэта такі страхавы выпадак з значнай верагоднасцю.